Хто адвярнуўся ад Лукашэнкі, а хто і як яго абараняе? Чаму б'юць трывогу сілавікі, а таксама які бонус атрымала прыгажуня з лукашэнкаўскага агарода і з якой трагедыяй звязанае яе імя? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. У прэміяльнай мінскай клінікі з'явілася новая ўладальніца. Гэта дзяўчына з кавуновага батальёну Лукашэнкі, якая зразала стужкі на плошчы Перамен у ноч, калі забілі Рамана Бандарэнку. Гаворка ідзе пра сталічную клініку касметалогіі і прыгажосці «Айрыс», якая ў 24-м годзе змяніла назву і ўладальніка. Раней бізнес належаў блізкаму да ўлады бізнесмену Паўлу Беламу і Святлане Канашэнка, якую называюць асабістай доктаркай Лукашэнкі. Цяпер новая ўладальніца клінікі 39-гадовая Алена Казак. Прычым, ці яна купіла бізнес, ці атрымала яго ў падарунак, высветліць пакуль немагчыма. Сама Казак не бізнес-вумен, але яна даўно ўваходзіць у блізкае кола Аляксандра Лукашэнкі. Вы маглі бачыць гэтую жанчыну ў вядомым кавуновым батальёне. Па адукацыі Алена медык, анестэзіёлаг, рэаніматолаг, але ж вядомая яна ў першую чаргу як актыўная ўдзельніца суправаджэння Лукашэнкі на нефармальных мерапрыемствах. Напрыклад, у лістападзе 2017 года яна была разам з Лукашэнкам на трыбуне тэніснага матчу. У маі 2018-го сярод гледачоў конкурсу прыгажосці «Міс Беларусь», а ў канцы жніўня 20-го Алену Казак заўважылі на праўладным прабегу за адзіную Беларусь побач з Наталіяй Эйсмонт і Дмітрыем Баскавым. Акрамя таго, Алену Казак пазналі сярод тых, хто зразаў БЧБ стужкі ў кампаніі Дмітрыя Баскава ў мінскіх дварах 11 лістапада 2020 года. У той вечар невядомыя людзі схапілі 31-гадовага Рамана Бандарэнку. Пазней родныя знайшлі хлопца ў бальніцы, дзе ён, не апрытоміўшы, памёр ад цяжкіх траўмаў. Сама Казак у размове з журналістамі тады сказала, што нідзе не была, аднак паводле інфармацыі Байпол, яе сім-карта ў той вечар была зарэгістраваная ў раёне плошчы Перамен. У выніку за смерць Бандарэнкі ніхто ніякай адказнасці так і не панёс, а яго маці і сястра былі вымушаныя эміграваць з Беларусі. Баска ўжо стаў сенатарам. Эйсмонт, па-ранейшаму прэс-сакратарка Лукашэнкі, а спадарня Казак вось стала гаспадыняй моднай мінскай клінікі. Сябры Лукашэнкі спрабуюць ад яго адхрысціцца. Сітуацыя наступная. Беларускі забудоўшчык фірма Дана Астра ўваходзіць у вялікую кампанію Дана Холдынг, якая належыць сербам братам Карычам. Яны вядомыя блізкасцю да Лукашэнкі і яго сям'і, бо сербы не толькі атрымлівалі для забудовы добрыя ўчасткі ў Мінску, але на іх працавала нават нявестка Лукашэнкі Лілія, жонка яго старэйшага сына Віктара. Пасля падзей 20-го года Дана Холдынгс і яе дачынныя кампаніі трапілі пад еўрапейскія, а затым і амерыканскія санкцыі, а значыць, атрымалі замарозку рахункаў, забарону на супрацоўніцтва і прадастаўленне крэдытаў. У абгрунтаванні санкцый тлумачылася, што ўладальнікі холдынгу падтрымліваюць цесныя адносіны з Аляксандрам Лукашэнкам і такім чынам здабываюць выгаду ад супрацоўніцтва з беларускім рэжымам. Цяпер жа Дана спрабуе аспрэчыць гэтыя санкцыі ў еўрапейскім судзе. Прадстаўнікі кампаніі старанна спрабуюць адградзіцца ад Лукашэнкі. Яны заявілі, што кампанія не атрымлівае выгады ад беларускага рэжыма, ды і ўвогуле яго не падтрымлівае, а тое, што ў Дане калісьці працавала нявестка Лукашэнкі, маўляў, яшчэ нічога не даказвае. І ўвогуле, праз рашэнне беларускай улады кампанія цяпер сутыкнулася з фінансавымі цяжкасцямі, а далей гучыць дык і ўвогуле прамое абвінавачванне Лукашэнкі ва ўсіх праблемах. Цытата. Заяўнік звяртае ўвагу на варожае асяроддзе для замежных кампаній, створанае рэжымам Лукашэнкі, а таксама на негатыўныя наступствы гэтых захадаў для бізнесу ў Беларусі, у прыватнасці для развіцця праекта «Мінск-Мір». У выніку гэтых мер рэалізацыя праекта была істотна затрыманая і цяпер ажыццяўляецца ў страту і пад ціскам. Адзначым, што еўрапейскі суд у выніку гэты пазоў адхіліў і санкцыі засталіся ў сіле, але як такі дэмарш успрыме Лукашэнка, пакуль не зразумела. Апошнім часам ён выказваецца пра Дану і яе праекты ў асноўным негатыўна, калі не сказаць, што з пагрозамі. Пошли жалобы на Дана или как? Дана Астра. Дана Астра. Вы разберитесь, да, почему люди жалуются? Мы заставили их переделать то, что были какие-то. Пусть переделают все, ибо ответят так, как отвечают все в Беларуси. Пришли работать в Беларусь, пусть работают как надо, чтобы на них люди не обижались. Так што самае цікавае тут, ці не вырашыць Лукашэнка паказаць сваім былым фаварытам, што такое сапраўдны ціск, і ці не пачне помсціць за такія заявы.
Пакуль адны ад Лукашэнкі адварочваюцца, верная прэс-сакратарка Наталья Эйсмонт абараняе свайго начальніка. Падчас апошняй маскоўскай паездкі Лукашенко зноў перайшоў да абразаў на адрас Зяленскага, ужо ў другі раз назваўшы таго гнідай. У адказ украінскае міністэрства замежных спраў тлуста намякнула на крыўдную мянушку самога Лукашэнкі, апублікаваўшы такі твіт. Цытата: «Абразы на адрас кіраўніка украінскай дзяржавы недапушчальныя, асабліва з боку саўдзельніка агрэсіі супраць Украіны. Зрэшты, пераход у сферу энтамалогіі дакладна не пойдзе на карысць таракану». Канец цытаты. Пачуўшы пра таракана, у палацы незалежнасці не змаглі прамаўчаць. Адказалі тыпу ананімна, але праз тэлеграм-канал Пул Першага, які звязаны з прэс-сакратаркай Лукашэнкі Натальяй Эйсмонт. Спачатку яны паспрабавалі выгарадзіць Лукашэнку, сумбурна патлумачыўшы, што ён цяпер проста згадаў сваё ж старое выказванне, а пасля згадалі наступнае. Калісьці Лукашенка заявіў, што не трымаецца сінімі пальцамі за прэзідэнцкае крэсла, і цяпер Эйсмонт вырашыла ўжыць гэтую фразу ў адносінах да Владзіміра Зяленскага, бо ён ва ўладзе з 19-го года і перанёс выбары праз вайну. Далей цытата: «Паслухаў бы Владзімір Александрович, глядзіш, па-іншаму склаўся плюс, а цяпер даводзіцца сінімі пальцамі за прэзідэнцтва, якое выслізгвае, трымацца». Канец цытаты. Праўда, сінія пальцы і прэзідэнцтва небяспечная для Натальі Эйсмонт тэма, бо ў любога беларуса гэтая фраза асацыюецца з адным канкрэтным чалавекам, і гэта, вядома ж, зусім не Владзімір Зяленскі. Чыноўнікі Лукашэнкі прыдумалі новае міністэрства біялагічнай і фармацэўтычнай прамысловасці, ці скарочана Медбіяфарм. Гэта прыдумаў Александр Косінец, верны паплечнік Лукашэнкі і яго намеснік ва ўсебеларускім народным сходзе. Дакладную запіску з такой ідэяй, адпраўленую на імя новага віцэ-прэм'ера Караніка, здабылі журналісты «Зеркала» з дапамогай Белпол. У закрытым дакуменце называюцца і прычыны. Першая – гэта вялікі аб'ём экспарта беларускіх лекаў, а другая – праблемы ў галіне фарміндустрыі ветэрынарных прэпаратаў. Косінец адзначае, што хворыя жывёлы ці не атрымліваюць, альбо атрымліваюць неналежнае лячэнне, і адна з прычын гэтага – адсутнасць рэгламентацыі ветпрэпаратаў. Акрамя таго, у дакуменце адзначаецца, што Лукашенка прапанову Косінца таксама атрымаў і нават даў загад падначаленым яе вывучыць, так што, магчыма, у нас хутка будзе яшчэ адзін міністр. Між тым, па колькасці міністэрстваў наша краіна з'яўляецца лідаркай сярод суседак. У Беларусі ажно 24 міністэрствы. Для параўнання, у агромнай Расіі іх толькі 21, у Польшчы і Украіне па 19, у Літве і Латвіі па 14. Беларускія педагогі скардзяцца на сваю бяспраўнасць. У Беларусі працягваюць узмацняць кантроль за грамадзянамі і асабліва за бюджэтнікамі. Цяпер настаўнікаў школ абавязалі загадзя паведамляць пра свае паездкі за мяжу. Перад выездам з Беларусі трэба пісаць тлумачальную запіску на імя дырэктара, у якой указваць, куды і навошта едзеш і калі вернешся назад. Прычым справаздачыцца неабходна нават тады, калі паездка адбываецца падчас адпачынку альбо на выхадных. Адзначым, што для настаўнікаў такія патрабаванні з'явіліся адносна нядаўна, тады як для іншых бюджэтнікаў гэта ўжо не навіна. Яшчэ ў лістападзе 2023 года проста так выязджаць з Беларусі забаранілі чыноўнікам. Для паездкі за мяжу, не звязанай з працай, яны абавязаныя падаваць адпаведную заяву за 10 дзён да выезду. У заяве павінны быць указаны краіны, куды плануе ехаць чыноўнік, а таксама краіны транзіту, таксама мэты паездкі, адрасы знаходжання і кантактныя даныя заяўніка. А з 1 студзеня 2024 году справаздачыцца пра замежныя паездкі абавязалі і выкладчыкаў БДУ. На БТ зрабілі фільм пра тое, як беларусы ледзь выжываюць у Еўропе. Каб запісаць відэа, герояў падманулі. Цяпер беларускае тэлебачанне прэзентавала прапагандысцкі фільм з назвай «Чужое неба» аўтарства нейкага Аляксея Марцінёнка. У той стужцы працягласцю ажно 1,5 гадзіны расказваецца пра цяжкі лёс беларусаў у Польшчы і краінах Балтыі, дзе яны, маўляў, ледзь зводзяць канцы з канцамі. Праўда, у вочы адразу кідаецца аматарская здымка, і не дарма. Як высветлілася, гэтыя кадры былі зробленыя падманам. Самі героі не ведалі, што каментуюць сваё жыццё для беларускіх прапагандыстаў. Як расказала адна з гераінь сюжэта, да яе звярнулася знаёмая з просьбай паўдзельнічаць у здымках відэа для офіса Святланы Ціханаўскай. Афіцыйна гэта мусіла быць інтэрв'ю для ўнутранага карыстання, маўляў, каб паказаць патэнцыйным донарам патрэбы людзей, якія апынуліся ў цяжкім матэрыяльным становішчы. Сама здымка адбылася яшчэ ў кастрычніку 24 года, і людзям абяцалі, што ўсё будзе ананімна і ў будучым ім акажуць фінансавую дапамогу. Але ж ніякай дапамогі
дапамогі жанчына ў выніку так і не атрымала, і цяпер зразумела чаму. Прыкладна тое ж кажуць і іншыя ўдзельнікі. Праўда, пакуль не зразумела, на якім этапе адбыўся зліў матэрыялаў, але падобна, што здымкі ад пачатку замаўлялі лукашэнкаўцы, якія назваліся прадстаўнікамі офіса Ціханаўскай, а героі здымак ці аператар паверылі і не сталі нічога правяраць. Тут цікава, што пакуль з усіх афіцыйных дзірак гучаць расказы, як улада перамагла ўсіх апанентаў, жыццё беларусаў за мяжой непакоіць рэжым ледзь не больш, чым жыццё народа ўнутры краіны. Напрыклад, гэтую так званую дакументалку з пафасам прэзентавалі ажно ў кінатэатры Пабеда ў Мінску. Прэзентаваў яго асабіста кіраўнік БТ і муж прэс-сакратаркі Лукашэнкі Іван Эйсман, а сярод гледачоў былі заўважныя міністры, ідэолагі і нават знакаміты зваршчык Роман Пратасевіч. Але ёсць у гэтай гісторыі і сапраўды страшны момант. Адзіная гераіня гэтага фільма, якая знаходзіцца ў Беларусі, якая свядома ў ім удзельнічала, гэта жыхарка Шклова Юлія Брыкіна-Барысава. Яна таксама прыйшла на прэм'еру і нават выступіла там з прамовай, але аказалася, што сямейная гісторыя Юліі хавае трагедыю. У 20-м годзе яе муж Станіслаў далучыўся да забастоўкі на Белтэлекаме, а таксама выходзіў на пратэсты. Пазней, у 22-м яму свяціла за гэта крымінальная справа. У выніку Станіслаў і Юлія ўзялі дзяцей і выехалі за мяжу. 2,5 гады яны правялі ў Германіі, але там нешта не склалася. Урэшце Юлія з дзецьмі вырашыла вярнуцца ў Беларусь. Пасля вяртання Юлія знялася ў фільме лукашэнкаўскіх прапагандыстаў, а яе муж перабраўся ў Літву. Там ён трапіў у лагер для бежанцаў і 4 сакавіка здзейсніў самагубства. Кіраўнік беларускай пракуратуры Андрэй Швед назваў новую пагрозу нацыянальнай бяспецы. Па яго словах, гэта карупцыя. Цытата: «Такія глобальныя трагедыі, як вайна і іншыя сацыяльныя ўзрушэнні пачынаюцца з раскладання грамадства і подкупу службовых асоб. Фактычна ўсё пачынаецца з карупцыі і нажывы, калі інтарэсы дзяржавы і простых грамадзян засланяюцца асабістымі інтарэсамі асобных людзей». Канец цытаты. Думка як бы здаровая, калі б не адно але. Бо апошнія 30 гадоў Беларусю кіруе адзін і той жа чалавек, і атрымліваецца наступны парадокс. Лукашенко прыходзіў ва ўладу пад лозунгам барацьбы з карупцыяй, і сыходзіць падобна будзе з ім жа. То бок за 30 гадоў нічога не змянілася. Іншыя сілавікі таксама б'юць трывогу, але па зусім іншых прычынах. Следчы камітэт паведаміў, што ў Мінскай вобласці адбылося адразу некалькі смяротных атручванняў. Гінуць аматары спіртных напояў. Яны ўжываюць тэхнічныя вадкасці, такія як сродак для ачысткі шкла, ну і скончваецца ўсё могілкамі. Прычым нехта робіць гэта свядома, а нехта нібыта выпадкова. Вядома ўжо як мінімум пра 4 трагічныя выпадкі. Беларусы выстраіліся ў чэргі. Адбылося гэта пасля апошніх навінаў ад сілавікоў. Тыя заявілі, што відэакамеры на дарогах Беларусі цяпер аўтаматычна правяраюць машыны на наяўнасць тэхагляду. Аказалася, што для многіх гэта праблема, і цяпер людзі экстрана ламануліся праходзіць той тэхагляд. Беларуская калгасніца стала зоркай сацыяльных сетак. Людміла Запруцкая з вёскі Рудня працуе тэхнікам-асімінатарам на ферме Чэрвінскага раёна, і цяпер жанчына падзялілася сваім вершам пра цяжкі лёс беларускіх калгаснікаў. Плакаць тут альбо смяяцца, паслухайце і вырашыце самі. Я ў тік-току вам не раз хвалілася шэрагам сваіх узнагарод. Толькі гэта мне не прыгадзілася. У мой бок ігнор не першы год. Не мяне адну, а людзей нашых. Не завуць нікуды наш калгас. Свята хлебароба, тыдзень маці, дзень жывелавода, ўсё без нас. Я скажу, чаму так атрымалася. Яшчэ 10-8 год назад кіраўніцтва ў нас штогод мянялася. І калгас прыйшоў у заняпад. Далучылі нас да іншага раёна. Ці да нас, клянік, наадварот. Мы цяпер ні замужам, ні дома. Адцураліся ад нас, як ад сірот. Што сказаць у гэтым плане болей? Мы па выніках не слабае звяно. Праўда, што ў раёне нашым столя, у раёне іншым, пэўна, дно. Таму іншаму мы нахрен не ўстраліся. На людзей нашых і наш раён забіў. Не ў мяне адной, як аказалася, дух несправядлівасці прабіў. Бо калі вылізвалі шыпяны, з 2 бакоў наведвалі штодня. Гэта ж не завуць на ўшанаванне, а люлей уставіць на раз-два. Я цяпер не буду і старацца. Непасрэднасці лягчэй на свеце жыць. Адбывай свае часы на працы. Зараз трэба жыць, як набяжыць. Не ляцець круціць хвасты каровам на бальнічным ці на выхадным, а то пакладзеш сваё здароўе і на пенсіі падохнеш маладым.
Вось такие навіны серады. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. Сустранемся завтра.